ад папярэдніх, таму што гэта не проста кніга ўспамінаў, а гэта мастацкі альбом. Гэты альбом быў намаляваны Алесем падчас адміністратыўнай адсідкі, але да таго часу у Алеся, як мы ведаем, думаю, што ўсе ведаюць, хто тут знаходзіцца, было яшчэ і дзве крымінальныя справы. У гэтым маім зборніку і ў гэтых малюнках, которые мне удалось намалевать около 50, вершиню за час моих административных арештов мне милиционеры передали альбом и фломастеры, и оловочки. И кажут, ну, мы так малюем, и мы не будем это все конфисковывать. Правда, они каждую разницу проглядали, что я малевал на ранешнем построении. И я, конечно, скрестал этой махчимостью, бо был в стане таким вельми узбудженным. Знарок я не ел 12 дзён, што там сядзеў, для чаго. Каб проста выпрабаваць і свой арганізм, і это было знак пратэста супраць гэтага затрымання адміністратыўнага, якое я лічыў проста несправядлівым. Дома запісваў думкі, там усё. Там і Бог, і д'ябл, там і ўсе мае аўтарытэты, і ўсе мае жарсці, і слабасці мае. Настанак, народжанне, маляваць. Писать фрески, там, робить пленеры, писать, вот, до речи, ну, просто зорку Венеру, которая взошла над землей. Быть певцом, спеваком этого чистого мастерства, але который имеет громадянскую позицию, не сгодный с узурпацией влады, не сгодный вот с такими вот несправедливостью, что в нашей краине творится, и мирными шляхами, чистыми мастерскими артефактами спробуя это расшевелить. Спрабуе приехаць у горад, смаргонь прайсціся па вуліцам з гэтымі партрэтамі, разам з Геннадзем Драздовым, разам з Алесем Цырковым, разам з проста такім хлопцам мясцовым, Владзем Лапецкім, прайці па вулках і проста дабіцца, каб не было ўжо гэтага лення, каб была вуліца Лапецка. Алесь сапраўды адзін з самых у нас вядомых палітычных, я сказаў бы, перфон Венераў. И то, что справа не обошлась картиной, было устроено целое такое шествие, мистерия, певная, вось, у Сморгони. Это так само выкликая, ну, и уваги, и поваги. Вось, и в вынику чего остался этот мастацкий альбом. Далее альбом, дитячие оловки, фломастеры, дякую Олесе Дергачеву. Вось, там вот все, как бы, зафиксовано. История, вот это, конечно, оловки. Мы приходим к этими фломастерами, і ну, передача там вогулі, інше ж нешта было, не пропускають. Дежурний каже, іди до намісника начальника. Ну, що цікаво, до намісника я пішов, там розтлумачував ту ситуацію, кажу, мастак, ви ж бачите, його з картинами, все. Ну, йому треба для творчої праці, ніяким чином, дозвольте, все ж таки. Ну, ведаєте, дозволили, пронес. Ну, і от і врешті-решті родилися там наші прихожі картини. Дякую за гэтаму. Ну, ён не ведаў пра гэта ўсё. Ну, нічога. Галоўнае, што ўсё ж такі скончылася як бы, ну, і памяцю нейкай. Вот як і выхаваўчым працэсам для Сморгонскай міліцыі, для суда і мы бачым дакументальныя малюнкі гэтых камер, і багата хто з нас таксама праз іх прайшоў, добра ведае гэтыя панылыя, панурыя, значыць, ось середину, якая там была. Вось, ну што, яшчэ цікава, што ён галадаў падчас гэтай сваёй адсідкі. І вось калі ён галадаў, я так разумею, што ў галаве пачалі, ну, мроіцца самыя розныя думкі, вобразы, і гэта пачало вылівацца на паперу, як у малюнках, так і ў словах, таму што самі тэксты, яны моцна дапаўняюць малюнкі. Это трэба чытаць, это як бы трэба ўспрымаць як адно цэлае. Уяўленне мастака, які сидзіць, які галадае, які малюе ежу, таму што яму есці хочацца. У яго осла чамусьці ўзнікае ў галаве. І ось у такім ліхаманкавым стані, паўгалодным і галодным, ствараецца гэты мастацкі альбом і ствараецца творчы маніфест таксама, які тут у нас ёсць, які можна пачытаць. І знікае ідэя вось гэтага знесення Леніна ў Сморгоні, чаго ён пайшоў потым да гэтай старшыні Сморгонская выканкама. Таму, Алесь, дзякую вялікі табе за тое, што ты зрабіў гэта ў цяжкіх умовах.
І альбом гэты унікальны. Бывала, і каб напэўна было мне цяплі, ты сама мне яго павязала, дзень, калі павязалі мяне. Не пісаў я на сценах тых матам, а прыспешваў, як здавалася.